Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук і наш стрым са студыі. Як звычайна можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Што вы ведаеце пра беларускіх князёў, друцкіх, любецкіх і іх трагедыю? Нават калі штосьці ведаеце, то гэта, упэўніваю вас, далёка не поўныя вашыя веды. Тым часам князі вяртаюцца на радзіму у Беларусь. Праўда, пакуль што, не пакуль што, увогуле, толькі ў выглядзе выставы, складзенай гісторыкам Ігорам Мельнікавым. Чаму вяртанне князёў друцкіх, любецкіх важны складнік аднаўлення гістарычнай спадчыны Беларусі, увогуле пра гэтых князёў, пра іх гісторыю, пра тое, што яны па якую спадчыну пакінулі на Беларусі, мы сёння і пагаворым з Ігорам Мельнікавым. Добрый дзень, Ігор. Прывітанне, вялікі дзякуй, што запрасілі. Ігор, вы мяне здзіўляеце. Стока у вас ідэй, стока новых розных, то кніга, то выстава, і то пра адно, то пра другое. Як у вас часу на ўсё хапае? Насамрэч 25 гадзін на суткі, але насамрэч гэта важная справа і трэба так гэта рабіць. Я заўсёды кажу, хто калі не я, нас такіх не шмат, я не адзін, дзякуй Богу, але ўсё роўна не шмат, і трэба гэта ўсё рабіць. І ўсё роўна вы кажаце, што пра рознае, але гэта ўсё роўна ў адным рэчышчы. Я займаюся гісторыяй даваеннай савецка-польскай мяжы, я займаюся міжваенным часам, і адно выцягае з таго, чым я пачынаў займацца, і вось гэта выстава «Новое поле на мяжы цывілізацыі» якраз асноўным выйшла з гэтай гісторыі даваеннай савецка-польскай мяжы. Хаця гісторыя вельмі цікавая, вельмі глыбокая, і сапраўды князі вельмі цікавыя. Канешне, ў нейкім сэнсе не саступаюць, магчыма, радзівілам ці сапегам, але разам з тым гісторыя сям'і вартая вывучаць, глядзець. І вы вельмі правільна зрабілі акцэнт пра гістарычнае вяртанне. Зараз пакуль выстава, але спадзяюся, што ўсё ж такі нашчадкі прыедуць, бо якраз з імі размаўляў і сказаў, што зраблю выставу, і гэта, магчыма, паспрыяе на тое, што вы ўбачыце менавіта месца, дзе пахаваныя вашыя продкі, і ўбачыце месца, дзе жылі гэтыя продкі таксама. Бо ёсць. Значыцца, вот маё слово, якое так выскочыла міжволі, што пакуль толькі праз выставу, яно мае так сэнс. Вялікі сэнс, сапраўды, таму што праца была вялікая праведзена, і новае поле жыве, насамрэч, гісторыя друцкіх, любецкіх. Я маю на ўвазе, што і нашчадкі ёсць, і яны могуць вярнуць. Яны збіралі, яны мне дапамаглі, дарэчы, вельмі шмат у чым сабраць гэты, у тым ліку, выставу, але ж сапраўды гэта вельмі цікавая гісторыя, і яны хоць жывуць у Польшы, но вельмі часта якраз вяртаюцца у думках у Беларусь, збіраюць гэтыя па крупіцах гісторыі сваёй сям'і. Дзякуй Богу, атрымалася зрабіць пакуль выставу, а потым, я думаю, што і прыедуць. Ігор, дарэчы, перш чым мы пачнем больш так паглыбляцца ў тэму менавіта і выставы і гісторыі, можа быць, гэтых славутых князёў, я хацеў гэтае пытанне вам задаць, думаю, можа, дзе-небудзь так пры сустрэчы, пры нагодзе кулуарна, але я вычытаў неяк тут у Фейсбуку шло абмеркаванне чарговае пра тое, што тут нейкі там польскі ўплыў на Беларусь, там спробы паланізацыі, і ўзгадывалася Ігор Мельнікаў, які, вы займаецеся менавіта часам этим міжваенным, беларуска-польская мяжа і гэтак далей, і вас назвалі як таким апалагетам. Агент польскі. Да, польскі агент, такі болік ці лёлік, такі, это самае, тут у Беларусі, які прасоўвае нейкія польскія ідэі, польскі мір там. Наколькі праўда? Наколькі вы тут спрабуеце нас такім чынам хітра паланізаваць? Насамрэч, ніякай паланізацыі тут няма адмысловай з майго боку. Гэта прасоўванне той гісторыі, якая праз доўгі час, на вялікі жаль, была забыта і насамрэч забаронена ў Беларусі па сутнасці. І гэта мая праца. Атрымліваецца, што да, савецкая, расійская гісторыя, яна тут была такой досыць папулярнай, распаўсюджанай. Гэтая гісторыя, заходняя гісторыя, яна не была распаўсюджана. Я заўсёды падкрэсліваю, што міжваенны час, гэты паланізм,
паланізм, які існаваў у добрым сэнсе паланізм, гэта та еўрапейскасць, якой сёння бракуе менавіта сучасным беларусам. Пры тым, што міжваенны час было вельмі шмат памылак зроблена польскімі ўладамі, пры тым, што і сёння, на вялікі жаль, польскія ўлады не заўсёды робяць слушна у пазіцыях адносінах да Беларусі. Але разам з тым, гэтая гісторыя павінна быць вядома нашым беларусам, нашым сучаснікам. Мы павінны шмат чым ганарыцца, ну, напрыклад, тымі ж самымі тысячамі беларусаў, якія з першага дня змагаліся супраць нацыстаў у складзе войска польскага. Мы павінны памятаць трагедыю тых ж самых князёў, друцкіх, любецкіх, радзівілаў, сапегаў, якія паходзілі адсюль, якія шанавалі гэтую землю і з якімі бальшавікі паставіліся вельмі кепска. Ну і зразумела, што гэта гісторыя шматлікіх сем'яў. Я ехаў на нашу перадачу, мне патэлефанаваў некалькі чалавек, якія пыталі альбо пра андрасаўцаў, альбо пра жаўнера войска польскага. Падкажыце, раскажыце, як гэта зрабіць. І гэта не польская гісторыя, заўсёды падкрэсліваю, гэта беларуская гісторыя. Вельмі добра, што брытанская амбасада зараз вяртае ўзнагароды беларускіх андрасаўцаў, падкрэсліваючы, што гэтыя жаўнеры беларусы. Так, былі ў складзе войска польскага, ў складзе брытанскага войска, але яны заставаліся беларусамі, у іх нават у дакументах запісаны беларусамі. Але нават калі чалавек быў палякам, то ён частка беларускай гісторыі. І пра гэта я заўсёды кажу, а тое, што нехта кажа, ну, няхай кажа, як кажуць, сабака брэша, а караван ідзей будзе ісці, насамрэч, гэтая гісторыя павінна пайсці ад першай маёй выставы, ад першай маёй кніжкі і далей. Дарэчы, от калі мы ўсё ж таки кажам пра менавіта князёў сёння друцкіх, любецкіх, то я, рыхтуючыся да нашай праграмы, крыху так пагугліў пра гэтых князёў і вот, скажем, калі быў такі Геранім Эдвінавіч Друцкі-Любецкі, і цікавы такі факт вот пра яго. Згодна з уласным адказам падчас усерасійскага сельскагаспадарчага перапісу 1917 года запісаўся беларусам па нацыянальнасці. Таму мы менавіта кажам і пра беларусаў. Тым не менш, вот да, мы ведаем пра Радзівілаў, мы ведаем пра Сапегу. Дзякуй Богу, тут вот і Сапегу таму ж самому помніку Слонімі недавно поставілі, там Радзівілаў. Канцлер, палітычны дзеяч, конечно. Да, і Радзівілаў ведаем, і Гедыміна ведаем, і Міндоўга ведаем. А вот калі вот так вот сходу спытацца у кагосьці на вуліцы, там хтосьці там даска: о, Міндоўг, да, чуў, там, там Сапега чуў, да. Чытаў чорна-белых падручніках калісьці, да. Да, а вот пра князёў друцкіх, любецкіх вот сходу і не скажуць. Можа быць, жыхары Шчучына, дзе стаіць іх маёнтак і Новага Поля таксама. Да, можа і скажуць, а так у Беларусі невядома. Вот чым яны адметныя? Вот чаму мы павінны памяць пра іх захоўваць? Персона Гераніма Друцкага-Любецкага, пра якога вы сказалі ўжо, насамрэч не меншая, чым, напрыклад, персона Эдварда Ваніловіча. Але Ваніловіча мы ведаем дзякуючы яго касцёлу, дзякуючы яго дзейнасці, дзякуючы яго трагедыі. Але Гераніма мы забылі, таму што, ну, вось чалавек у 19 годзе памёр у Варшаве, пахаваны там, і ўсё, і знікла яго гісторыя. Яго нашчадкі маюць не менш трагічную гісторыю, але пра іх таксама не ўзгадывалі толькі там мясцовыя жыхары. І атрымліваецца, што людзі, якія былі багатымі, якія сапраўды дбалі аб развіцці сельскагаспадарчым развіцці Беларусі, ну той, якая была ў складзе расійскай імперыі, зрабілі дзеля гэтага сельскагаспадарчыя выставы і члены дзяржаўнай думы, там быў у дзяржаўнай думе, які дбаў пра тое, каб сельская гаспадарка развівалася, каб народны промысел беларускі развіваўся здесь. Пра яго забылі. А потым 20-е стагоддзе, гэта ўжо нібы гісторыя Польшы, нібы не наша гісторыя, пра яе не варта казаць. Але і там гісторыя вельмі цікавая. Я казаў ужо пра тое, што гісторыя мяжы мне цікавіла, і вось Крысціна Друцкая-Любецкая, гэта якраз дачка Гераніма Друцкага-Любецкага, яна загінула на мяжы, яна была адной з першых ахвяр той самай даваеннай савецка-польскай мяжы. Яна ехала ў Новае Поле, спрабавала прабіцца ў Новае Поле і была забіта савецкімі памежнікамі на мяжы. Ну, правда, дзяўчына была хард, як кажуць у Польшы, мела пры сябе браўнінг і забіла нават савецкага памежніка, бальшавіцкага. І насамрэч, ну, там цяжкая гісторыя была, але, ну, сапраўды, гэта цікава. Константин Друцкі-Любецкі, камандзір віленскай кавалерыйскай брыгады ў 39 годзе. Камандаваў тымі самі ж беларусамі, якія змагаліся супраць нацыстаў. Ён у сваім лісце пісаў, змагаўся супраць немцаў, трапіў у бальшавіцкі палон і стаў ахвярай катынскіх расстрэлаў. Цікавая гісторыя, пра якую памятаюць у Польшы, пра якую не памятаюць у Беларусі, хаця звязана была з беларускімі тэрыторыямі, з беларускімі землямі. І людзі, якія не зусім чужыя, зусім нават не чужыя гэтай зямлі, якія заўсёды падкрэслівалі сувязь з гэтай зямлёй. І вялікі дзякуй, канешне, нашчадкам, што яны захавалі гэтую і збіралі гэтую гісторыю. Гэта Тэрэза Дангель, Павел Дангель, гэта якраз сын, дачка
Константина Друцкага-Любецкага і ўнук Константина, і па сутнасці праўнук Гераніма Друцкага-Любецкага, ад якіх я атрымаў гэтую самую гісторыю часткова. Але дзякуй Богу, што на самім Новым полі захоўваецца гэтая гісторыя. Там ёсць музей у Новапольскім аграрна-тэхнічным коледжы, там ёсць супольнасць вельмі цікавая новапольская, якая зрабіла стэнд па гісторыі якраз сям'і Друцкіх-Любецкіх. Яны збіраюць гэта ўсё, але гэтага мала. Трэба, каб людзі ведалі. І калі, напрыклад, некалькі гадоў таму назад, можа, гадоў 5 таму назад я са здымачнай групай беларускага тэлебачання дзяржаўнага прыехаў туды, то людзі ўразіліся, што такі палац знаходзіцца там у 30-20 кіламетрах ад Менску, шыкоўны. Хаця, канечне, там трэба і ремонт рабіць, і перакладаць, і рабіць. Гэта зараз тэрыторыя якраз коледжа. Але ён захаваўся з таго часу, з 19 стагоддзя. І гэта вельмі цікава. І ўсё гэта якраз прымушае рабіць так, каб гэтая гісторыя стала зразумелай і блізкай, і каб людзі шанавалі, вярталі гэтую памяць і разумелі, што гэта вельмі цікавая гісторыя і не менш цікавая, чым, напрыклад, гісторыя раскручаных у Беларусі радзівілаў. Дарэчы, вось я, калі, як я вас сказаў, рыхтаваўся да праграмы, там пагугліў, першае, што выскачыла, гэта пра тое, як рэстаўруецца палац Друцкіх-Любецкіх у Шчучыне. І я так адразу для сябе падумаў, значыцца, Шчучын гэта іх, так мовіць, рэзідэнцыя, яны адтуль, а тут гаворка ідзе пра новае поле. Так. Як это звязана? 19 стагоддзе, палац, там розныя былі сем'і, врэшце рэшта якраз Друцкія-Любецкія набылі часткова гэты палац, там перабудавана, там бачна нават, што розныя формы гэтага палацу, але ён шыкоўны, ён сапраўдная такая шляхецкая рэзідэнцыя. І жылі там шмат чаго засталося. Там засталася лядоўня, напрыклад, там застаўся часткова парк вельмі шыкоўны. Насамрэч, Геранім, вось ён якраз валодаў гэтымі тэрыторыямі, там Стары Ракаў, у Ракаве там нешта, землі, лясы, гэтага было досыць шмат. І трагедыя гэтых, шляхты гэтай беларускай, можна сказаць, у тым, што пачалася спачатку Першая сусветная, потым польска-бальшавіцкая вайна, і гэтым людзям прыходзілася выбіраць бок, на якім боку выступаць. Зразумела, не на бальшавіцкім баку. Прыйшлося абраць бок польскі. Чалавек паехаў Геранім у Варшаву, у 19 годзе памёр ад ешпанкі і пахаваны на цэнтральных могілках. Сям'я яго весь час была прывязана да новага поля. Вось трагедыя Крысціны, якраз яна ехала, каб забраць апошнія рэчы ў гэтае новае поле, якое ўжо засталося за бальшавікамі. Марыя, якая весь час пражыла ў Ракаве і якраз стварыла гэты крыпту гэтую сямейную, якраз весь час была прывязана да гэтага нового поля і думала пра яго, што яно побач 3-4 кіламетры ад Ракава, але ўжо іншая тэрыторыя, іншая дзяржава. Гэтыя людзі былі звязаны з беларускай землёй, і тое, што Марыя не з'ехала, напрыклад, у Варшаву, магла б там лепшае жыццё мець, а мела вельмі цяжка. Дарэчы, заклікаю прыйсці на выставу, бачыць унікальныя здымкі і цікавыя гісторыі, звязаныя з якраз Марыяй Грабоўскай, жонкай Гераніма Друцкага-Любецкага, пра якую мала вядома было ў Беларусі, пра якую варта расказваць. Але ж цяжкае жыццё выбрала, таму што была звязана з гэтай і ніколі не з'ехала, яна так і пахавана ў Ракаве, у гэтай радавой крыпце. І гэта якраз сведчанне пра тое, што гэтыя людзі былі звязаны з беларускай тэрыторыяй, з беларускай землёй, і пра іх варта ўзгадваць як пра добрых гаспадароў, як пра сапраўдных патрыётаў сваёй тэрыторыі, сваёй зямлі, сваёй вось гэтай Беларусі. Сапраўды, нічога дзіўнага, што чалавек запісваўся беларусам, бо быў звязаны з гэтымі сялянамі, нічога дзіўнага, што Радзівіл размаўляў па-беларуску, таму што таксама лічыў, што гэта адна з моў гэтых земляў. Калі я ў свой час размаўляў з князем Мацеем Радзівілам у Варшаве, і я так наўпрост, выконваючы журналісцкую працу, запытаў, кім вы сябе адчуваеце, то ён казаў, я гістарычна адкажу, што я тутэйшы. Так вось, гістарычна яны адказваюць, што яны тутэйшыя, сапраўды мелі розныя свядомасці гістарычныя, але звязаны былі з гэтай землёй беларускай. І чаму мы зараз не можам захаваць гэтую гісторыю, не паказаць гэтую гісторыю, павінны, лічу? Да, безумоўна, але вот можна там аштурхнуцца, сказаць, што вот яны там, скажем, там адукацыю сялянам давалі, ці яны там давалі сялянам нейкае там новае зерне нейкае выпрабоўваць, ці яны там нешта там, грубо кажучы, там чым-небудзь вот пахваліцца, аштурхнуцца і сказаць. Менавіта гэты момант якраз і звязаны, што ён, Геранім Друцкі-Любецкі, якраз і развіваў сельскагаспадарчую культуру сярод беларускіх сялян. Ён спрабаваў новыя
тэхналогію ўнядраць. Гэта і прапісана якраз у шматлікіх тагачасных газетах расійскай імперыі, што чалавек адзін з першых пачаў унядраць гэтыя новыя тэхналогіі там у сельскай гаспадарцы ці развіццё нацыянальных промыслаў беларускіх, раскручванне, кажучы, сучаснай мовы гэтых нацыянальных промыслаў на тэрыторыі расійскай імперыі, паказваючы, што беларусы робяць вельмі цікавыя і прыгожыя рэчы, якія варта падтрымліваць, якія варта набываць, напрыклад, і гэтак далей. І чалавек сапраўды дапамагаў, бо я не чуў, напрыклад, ад мясцовых людзей нейкія адмоўныя выказванні наконт таго, што быў кепскі пан. Пан быў заўсёды добры, гаспадарны і насамрэч файны, толькі што яго гісторыя скончылася не ў 39-м годзе, а ў 19-м, 20 гадоў раней на гэтых тэрыторыях. І пазней на гэтым месцы, бо частка мае выставы прысвечана рускім лібецкім, а другая частка прысвечана мяжы даваеннай савецка-польскай, бо там знаходзілася застава камендатура, і саветы трымалі гэтую мяжу, і дзякуючы працу ў архівах польскіх я знайшоў вельмі шмат дакументаў, звязаных з перабежчыкамі, кантрабандыстамі, агентамі, якія знаходзіліся ў гэтай сядзібе, гэтым будынку. І дзякуючы гэтай выставе, напрыклад, мяне пусцілі у падвалы гэтага самага палаца, куды мала хто хадзіў, а там якраз утрымлівалі гэтых людзей. І вось часткова гісторыя рускіх любецкіх, часткова гісторыя мяжы, яны пераплетаюцца, і якраз гэтую гісторыю і праз выставы, і праз гісторыю я паказваю. Вот мы с вами говорили на такую тему уже не один раз про то, что вот офиційная беларуская гісторыя, такое адчуванне, что яна пачынаецца ў галовах чыноўнікаў у лепшым выпадку з 1917 года, потым Другая сусветная война, ну а у большасці пачынаецца с вот сабрання Александра Григорьевича прэзідэнта. 90-е гады. 94 год. Тым не менш, вот мы ведаем, што ўсё ж такі гісторыя значна даўжэйшая ў гэтай зямлі, але у мяне такое адчуванне, што, ну, безумоўна, у любой гісторыі, любой краіны ёсць пэўныя такія дзіркі, там, пустэчы, пра якія там мы нешта не ведаем, вот гісторыкі гэта запаўняюць, але такое адчуванне, што беларуская гісторыя уся з гэтых дзірак складаецца. Вот тым-то і справа, што калі я пачаў займацца давайнай савецка-польскай мяжой, я, так, можна сказаць, што прыдумаў в нейкім сэнсе акрэсленне на мяжы цывілізацыі. Гэта сапраўды была мяжа паміж цывілізацыяй. Па сёння жыхары гэтых вёсак кажуць, а вось там у Польшы, а вось там у Саветах. Прычым гэта людзі ўжо, якія выраслі пасля Другой сусветнай вайны. Але ж так, яна была за Саветамі, а так мы былі яшчэ вось у Польшы. Так вось, насамрэч, гэта яшчэ сидзела ў галавах, і вось гэты падзел, такі досыць своеасаблівы цывілізацыйны, ён захаваўся. Там за кардонам гэта гаспадар, здесь больш пільны чекіст, можна сказаць, у нейкім сэнсе. І гісторыя як рускіх любецкіх, так і жыцця звычайнага чалавека вось на гэтай межы цывілізацыі. Гэта насамрэч унікальны аб'ём матэрыялаў, гэта не адна кніжка. Павінна быць вельмі шмат усяго, збіраць матэрыялы, хадзіць там, арганізоўваць выставы, арганізоўваць нейкія праекты. Насамрэч, гісторыя, пра якую варта казаць, каб зразумець трагедыю беларускага народа, бо трагедыя гэта не толькі войны, гэта падзеленая па-жывому Беларусь, падзеленыя сем'і па-жывому, трагедыя знішчаных. Калі шукалі, напрыклад, гісторыю, то вельмі цікавая гісторыя не князёў, это шляхецкі род Вішнеўскіх у Тэйках, напрыклад. Там захавалася крыпта, але ж гісторыя гэтай сям'і таксама патрабуе даследавання, што, як, да чаго, і хаця гэта не зусім мой час, але ж усё роўна уткнуліся ў гэта. Гэта зусім побач з Новым полем. І з аднаго выходзіць іншае, а вось там быў кантрабандыст, там быў нейкі выведнік, там знішчылі вёску, напрыклад, якая знаходзілася побач з мяжой, і саветы цалкам, напрыклад, выселілі. Гэта ўсё вельмі цікава, і варта гэта вывучаць, і з гэтых мікрагісторый, гісторыі сям'і, вёскі складаецца гісторыя вялікай краіны, нашай Беларусі. Ведаеце, вот я сёння раніцай ехаў у метро, чытаў там Facebook, і цікавы допіс такі наткнуўся пра тое, што чалавек там адзін звязаны з нашым кинематографом, нашим Беларусь-фильмом, ну, как бы падчас одной вечеры кажа, ну, давайте выпьем за смерть нашего белорусского кинематографа. Ну, чаму за смерть? А вот тому, что ён мог бы паздымаць столькі цікавых киностужак, фильмаў, а гэтага не робіць і наўрад ці некалі зробіць у бліжэйшыя часы, прынамсі. Я вот зараз вас слухаю і думаю, вот здавалася б, ну, что тут можна пра Беларусі там нешта зняць? А тут одна гэта гісторыя,
князёўны, якая з браўнінгом збегала. Да, і там прыстрэліла там чырвонага нейкага камандзіра памежніка савецкага, так, да, гэта ўжо трылер. А кантрабандыстаў колькі тут вы раскапалі гэтых гісторый? Кантрабандысты, шпіёны, гісторыя вельмі цікавая, і шмат разоў я ўжо чуў, напішыце мастацкую кніжку. Тут Джейм Бонд по-беларуску адпачывае. Так, насамрэч гісторыя унікальная, але пакуль я як гісторык трошки пабаиваюся фантастыкі, то в сэнсе прыдумвання гісторыі, хаця я ўжо сижу на вельмі цікавых гісторыях, якія не трэба прыдумваць, а просто апісаць літаратурна, і вельмі цікава. Но гэта ж нейкія прыдумкі на падставе рэальных фактаў. Так. І насамрэч вельмі цікава, і тут варта сказаць, што гэтая выстава атрымалася таму, што, па-першае, канешне, дзякуй Богу, коледж вось навапольскі быў зацікаўлены ў тым, што каб выстава з'явілася у якраз музеі гэтага коледжа, і я, каляды надыходзяць, Новы год надыходзіць, я зрабіў падарунак. Я сам падрыхтаваў гэтую выставу, набыў матэрыялы, рамкі ў Варшаве, прывёз гэта ўсё, Мінску што-то зрабіў, надрукаваў, і аформіў гэтую выставу, і аказалася, што мала, трэба яшчэ дадаць кое-што, бо ёсць яшчэ месца, і дадаў яшчэ некаторыя моманты цікавыя, і, канешне, музей абрадаваўся, гэта вельмі цікава, і дзякуй Богу, што мы маем такую магчымасць, я лічу, што гэта добры падарунак для коледжа і для музея. Разам з тым ёсць мясцовая супольнасць, якая таксама цікавіцца гэтай гісторыяй, і я шчыра радуюся, што яны неяк рухаюць гэтую гісторыю, паказваюць гэтую гісторыю. І таксама ім цікава. Я бачу, што як дзеці радуюцца, што сапраўды для іх гэта шчасце, што нейкі дадатак да гісторыі. Таму я лічу, што гэта такі сімбіёз гісторыі Беларусі, коледжа, які развіваецца, дзе шмат моладзі вучыцца, і хацелася б, каб гэтая моладзь вучылася. Мясцовыя людзі, якія працуюць, адміністрацыя коледжа, малайцы, яны пайшлі на сустрэчу, яны цікавяцца гэтым таксама. Ну і людзі, якія жывуць ужо там, набываюць нейкі катэджы, будуюць дамы, таксама цікавяцца гэтай гісторыі. З гэтага пачынаецца, бо моя задача такая, каб у гэтае новае поле прыязджалі людзі з розных кутоў Беларусі, каб яны даведаліся, магчыма, пра выставу, пра нейкія кніжкі Ігора Мельнікова, і прыехалі, каб гэта ўбачыць. Канешне, гэта яшчэ мала, трэба больш рабіць. Крок толькі пачаўся, то есть у бок развіцця гэтага. Але ж спадзяюся, што раскруціць у добрым сэнсе гэтае новае поле, гэтую гісторыю атрымаецца. Ну, раскрутка, такі добры піар для такой карыснай справы, гэта ў любым выпадку вельмі добра, і менавіта так працуюць і, скажем, там, з гісторыяй, з гістарычнымі фактамі, асобамі у той же самай Літве, у той же самай Польшчы. Ва ўсёй Европе, насамрэч, менавіта робяць гісторыю зразумелай і блізкай для грамадства. Ну, калі распіярыць якога-небудзь дзеяча, там, ці героя, там, багатэра мінуўшчыны, то чаму не зрабіць коміксы і гэтак далей? Ну, таксама былі прапановы, таксама былі ідэі, насамрэч, ну, будзем думаць, ёсць куды рухацца, насамрэч. Тэма вельмі цікавая, і, кажу, пачыналася ўсё неяк з мяжы, потым перайшлі над рускіх любецкіх, потым з'явілася 39-й год падзей, і гісторыя ўвесь час дапаўняецца. Давайте вернемся до зместу выставы. Вот я ведаю, что там будуць выстаўленыя пэўныя там здымкі, іншыя там нейкія экспазіцыя зроблена з рэчаў, якія, можа быць, выстаўляюцца ўпершыню. Не можа быць, дакладна ўпершыню, сапраўды. Дзе вы іх знайшлі? Па-першае, удзячна якраз мясцовым жыхарам Новага Поля, якія падказалі мне кантакты якраз нашчадкаў рускіх любецкіх. Я даўно іх шукаў, праз польскіх журналістаў не атрымлівалася, і вось атрымалася, і падчас адной з сваіх камандзіровак у Варшаву сустрэўся з Паўлам Дангелем. Ён дырэктар знакамітага польскага тэатра Атэнеум у Варшаве. Аказалася, што ён унук Канстантіна Друцкага-Любецкага, праўнук Гераніма Друцкага-Любецкага. І калі я яму напісаў мэйл, то вельмі так спакойна адрэагаваў: прыязджайце, будзеце ў Варшаве, тэлефануйце, сустрэнемся. І калі я патэлефанаваў, то ён першае, што сказаў: канешне, пана спадара цікавіць архіў сямейны. Я кажу: да, що тут ёсць, калі ласка. І зразумела, у меня была вялікая колькасць маіх матэрыялаў, але ж паехаў туды. На вялікі жаль, не атрымалася з яго маці сустрэцца, ну, бо ўжо 94 гады,
зямлі, ўжо чалавек ўсё ж таки ва ўзросце, але яна малайчына, бо яна назапасіла гэтыя матэрыялы. Яна шукала трагедыю свайго бацькі, бо бацька Константин Друцкі-Любецкі, як я ўжо казаў, трапіў у савецкі палон і быў расстраляны ў 40-м годзе, трапіў вось якраз у рукі інкусаўцаў і быў знішчаны падчас катынскіх расстрэлаў у краіне. Але ж все роўна гэтая жанчына назбірала вельмі шмат цікавых матэрыялаў, фактам пра гісторыю Друцкіх-Любецкіх, і ўсё гэта гісторыку Ігора Мельнікова якраз трапіла. Я пазбіраў, я паглядзеў, сам Павел Дангель вельмі шмат матэрыялаў падаслаў, таксама у мяне што-то было. Ну, зразумела мяжа, зразумела ўсе гэтыя рэчы, якія я ўжо запасіў і праставіў музеенкі Купалы, пра якую мы расказвалі пра гэтую выставу. І ўсё гэта так аформілася, ну, насамрэч, унікальныя рэчы, звязаныя не толькі з Новым Полем, але і Мінскам, але і Ракавам, але і Заслаўем таксама цікавыя здымкі, матэрыялы. І вось усё гэта я падрыхтаваў, сфотаграфаваў, раздрукаваў, опять же, паўтаруся, за ўласныя сродкі, але лічу, што гэта ўкладанні важныя, бо яны ў будучыню гэтыя ўкладанні. Калі прыйдзе 2-3 студэнты ці навучэнцы коледжа, гэта ўжо перамога, гэта ўжо добра, што людзі ведаюць. Калі людзі прыйдуць з Менску, бо я натхняю, каб людзі прыязджалі на адкрыццё гэтай выставы, гэта таксама вельмі класна. І даехаць, в прынцыпе, не так цяжка. Так вось, насамрэч, матэрыялы вельмі цікавыя. Музей у них в Новым Полі цікавы, стары музей, ёсць што паглядзець, але насамрэч вось гэтай якраз складніка Друцкіх-Любецкіх не зусім хапал і мяжы не хапала, таму што ну, бачыў, што, напрыклад, кіраўніца музея, яна раздрукоўвала, напрыклад, мае публікацыі, там нейкія мае здымкі, хаця імкнуліся рабіць, ім за гэта вялікі дзякуй, нізкі паклон, што імкнуліся. Але я сказаў, што давайте будем так рабіць, як ну, гэта робіцца прынамсі ў добрых музеях, паспрабуем. Ну і насамрэч вось аформілі гэта ў стэндах, аформілі гэта ў вітрынах, будуць здымкі, напрыклад, Гераніма, гісторыя Гераніма, Крысціны Друцкай-Любецкай, вельмі цікавыя здымкі, якія раней ніколі не публікаваліся, у Беларусі не паказваліся, будуць у маіх новых кнігах, маей новай кнізе на Беларусь на мяжы цывілізацыі, якраз якую рыхтую ўжо на 2020 год, бо там будзе, конечно, даваенна-савецка-польская мяжа, ну і ахвяра Друцкіх-Любецкіх. Будзе вялікая частка гісторыі Константина Друцкага-Любецкага, вось таго самага палкоўніка, якому Андрас пасмяротна, Владзіслаў Андрас, прысвоіў у 64 годзе званне брыгаднага генерала. Гісторыя гэтага чалавека унікальная, цікавая, звязаная з Беларусю, звязана з беларусамі ў войску польскім, паваяваў, бо 39 год, трагедыя катынская, але цікавыя дакументы, тэарэтык вайсковы быў вельмі цікавы, з архіва ёсць там яго публікацыі, кавалерыйскае змаганне. Крысціна Друцкая-Любецкая, пра якую я сказаў, здымкі, якія раней не паказваліся, Геранім Друцкі-Любецкі, Язэп Друцкі-Любецкі, Марыя Грабоўская. Кранальныя гісторыі, калі чалавек паехаў у Алехновіч у 46 годзе і взяў з сабой дакументы, матэрыялы, і там у Алехновічах, каб з'язджаць у Польшу, рыхтавалася да цягніка і скралі яе, гэтыя валізкі торбы. І яна вырашыла вярнуцца ў Ракаў, і там у 46 годзе памерла, і ксёндз ужо апісвае у лістах, якія даслалі ўжо там у Варшаву, абставіны смерці гэтай князёўны, гэтыя яе, ну, такая журба наконт Крысціны, наконт гэтай зямлі, што яна засталася. І вот сам сэнс таго, што яна засталася ў Беларусі, гэта, канешне, вельмі моцна. І добра, што ў нейкім сэнсе я так зрабіў гучна, князі вяртаюцца ў Беларусь, але добра, што яны дадому вяртаюцца, хаця б у выглядзе здымкаў, хаця б у выглядзе матэрыялаў, бо і Крысціна, і Марыя, і Геранім, і Константин сумавалі па гэтым Новым Полі, думалі пра гэтыя сядзібы, думалі пра гэтую гісторыю, гэтых жывёл, коняў, якія яны там хадзілі з імі, апісана гэта ў ўспамінах. І добра, што прынамсі вось так мы разам, Новапольскі коледж, мясцовая супольнасць і гісторыкі Ігор Мельнікаў гэта зрабілі. Вот мы прыгадалі маёнтак Друцкіх-Любецкіх у Шчучыне, у Новым Полі, яшчэ недзе. То есть атрымліваецца, ну, што шмат мелі зямлі, шмат мелі розных пабудоў, маёнткаў і гэтак далей, але выстава ў Новым Полі зараз. Плануеце зрабіць нейкі такі
тур перасоўны. Магчыма, насамрэч, канешне, я заўсёды свае выставы раблю так, каб іх можна было паказаць у розных месцах, але гэтую выставу, якую я зрабіў адмыслова для музею Новым поле, я падарыў, і мы ее зафіксуем там за гэтым Новым полем. Магчыма, я зраблю яшчэ дадатковую выставу і праедуся таксама па іншых месцах. Хацелася б, каб гэтае месца, бо тут у мяне ёсць нейкі такім добрым сэнсе меркантыльны інтарэс, бо гэта адзін з элементаў маёй экскурсіі. Якраз памежнай экскурсіі мяжа была пад Мінскам. Новым полі. Да, у Новым полі. Гэта Заслаўе, гэта Новае поле, гэта Ракаў, і вось гэтая тэрыторыя, гэты трохкутнік, па сутнасці, праходзіць. Ну вот, я хацеў спытацца, на што вам гэта трэба? За свае грошы рабіць выставу, падарыць яе. А тут, оказывается, меркантыльны інтарэс. Кожны чалавек, насамрэч, мае пра сябе нейкія такія меркантыльнасці, але, насамрэч, у гэтым сэнсе хацелася, бо я шмат разоў прыязджаў туды з польскімі турыстамі, з нямецкімі турыстамі, з расійскімі турыстамі, з беларусамі, паказваў сядзібу, але, на вялікі жаль, не было што паказаць дакументальна. Тым больш, што я нават не ведаў, што ёсць музей. Калі даведаўся, ну, захацелася трошкі пашырыць. І зараз адной з умоў гэтай выставы мы робім гэтую выставу, я раблю вам падарунак, але калі я прыязджаю з турыстамі, то мы туды ідзем у гэты музей і паказваем і глядзім гэты музей. Бесплатна. Прыехаў выходны дзень, прыйшоў там загадчык, адкрыў мне музей. Да, паказаць, паглядзець. Вось для гэтага я раблю, таму што шыкоўна сядзіба, але там няма музейнай экспазіцыі. У сядзібе, ну, там ёсць яшчэ там класы нейкія і так далей, але можна паглядзець, пахадзіць сядзібу і лядоўню, але разам з тым хацелася б, канешне, нейкія дакументальныя рэчы убачыць. І убачыць все ж таки на хорошым узроўні. Не проста там чорна-белую раздрукоўку, а нейкі здымак шыкоўны, нейкія матэрыялы. І я пашырыў гэтую экспазіцыю. Там ёсць і савецкі бок мяжы, там ёсць і польскі бок мяжы, і падзеі верасня 39-го года. Вот мы кажам пра вяртанне князёў на Беларусь, у Беларусь, і тым не менш, вот все ж таки тое, што створаны вами такая экспазіцыя у музеі ў Новым полі, это можна сказаць вяртаннем менавіта у Беларусь. Вот можна сказаць, што вот пасля таго, як Ігор Мельнікаў стварыў гэтую музейную экспазіцыю, прысвечаную гэтым князям, зараз у нас там і ў падручніках пра гэта будзе напісана, і дзеці пра гэта даведаюцца, і зараз усе беларусы будуць ведаць, пералічваць Сапега, Радзівіл, Друцкі, Любецкі. Ведаеце, шыкоўнае пытанне, калі я не памятаю, 14-15 год я выдаваў заходнебеларускую Атлантыду, першую сваю кнігу, а я не задумываўся пра тое, якія будуць наступствы. А наступствы вельмі выдатныя, бо людзі памятаюць пра беларусаў у войску польскім, людзі памятаюць пра беларускіх андрасаўцаў, людзі памятаюць пра трагедыі, перамогі міжваеннага 20-годдзя. Людзі звяртаюцца да гэтых, і шмат дзе гэтыя публікацыі параўноўваюцца нават з падручнікамі. І гэта выдатна. Гэта моя перамога, лакальная, але ж перамога. Таму усе мае выставы, якія былі, гэта ўжо чацвёртая, наверное, выстава моя, ці пятая ўжо, насамрэч, калі лічыць заходнебеларускую Атлантыду, якую зачынілі ў 14 годзе, то, насамрэч, гэта крокі да таго, каб сапраўды гэтая гісторыя вярталася ў Беларусь. А гэтая падзея, насамрэч, вельмі цікавая, таму што такія матэрыялы нідзе не выстаўляліся, і калі была ідэя, то я падумаў, што ні адно месца, нават Мінск, хаця тут, зразумела, блізка, музей і гэтак далей, я не разглядаю, а менавіта музей у Новапольскім коледжы. Бо я хачу, каб гэта вярнулася туды, і каб хаця б праз гэтыя здымкі яны вярнуліся. А памяць, гісторыя вернецца, таму што ўжо шмат людзей, нават фідбэк на Фейсбуку бачны, што патлумачце, як даехаць, патлумачце, як прайсці. Мы хацім паглядзець гэта. Людзі, якія проста чыталі гэтую гісторыю, не ведаюць нічога пра Друцкіх, Любецкіх, але жадаюць гэтую гісторыю якраз убачыць. Ну, то бок, гэта людзі далёкія ад гісторыі, але цікавяцца гэтай гісторыі. Вы зараз апярэдзілі маё пытанне. Я хацеў спытацца, вот все ж таки, одна выстава, другая, трэцяя вот вами арганізаваная, там, да, можа быць, на адкрыцці, там людзі прыходзяць, цікавяцца, але потым, вот, калі выстава працуе, ну, так, звычайны свой дзень, наколькі цікавасць вот ёсць? Гісторык Ігор Мельнікаў, конечно, павінен прыходзіць туды, бо вельмі часта я чую, што хацелася б з вами паглядзець, хацелася б ваш каментар пачуць і хацелася б убачыць, што і як да чаго. Хаця, конечно, я не магу там, я не працую ў музеі, я не магу там кожны дзень быць, але спрабую, калі, напрыклад, людзі збіраюцца, то я прыязджаю з групамі, там з нейкімі людзямі, каб паказаць, расказаць. Прыходзяць, цікавяцца. Вельмі часта кепскі момант, вельмі часта пішуць: "Ой, а мы не ведалі".
а у вас была выстава. Я кажу, так колькі ўжо і пісалі, і я пытаюся піар праводзіць гэты добры. А кожнага трэба падысці і сказаць. І расказаць, і паказаць, а дзе? Ну, Фейсбук. Да мы ёсць на Фейсбук, а не бачылі. Вельмі часта, канешне, не хапае інфармацыі, таму вельмі дзякую вялікі вам, што вось ёсць магчымасць расказаць і паказаць, і запрасіць яшчэ раз людзей 23 снежня ў 19:00 якраз у Навапольскі коледж, у музей Навапольскага коледжа прыехаць на адкрыццё і ўбачыць. Але выстава будзе там знаходзіцца, і я заўсёды натхняю людзям прыязджаць, глядзець, калі ёсць пытанні, заўсёды да мяне лёгка дагрукацца, і я бачу, што цікавасць той же самай даваеннай мяжой вельмі вялікая, і цікавасць, людзі звяртаюць увагу на гэта, людзі пишуть реакцію на там сацыяльных сетках, людзі тэлефануюць мне, адкуль вы ўзялі тэлефон, так вы ж вядомая асоба, мы ваш тэлефон нават і не шукалі асабліва. Насамрэч добра, я кожнаму адказваю, я на кожнага звяртаю увагу. Ну, яшчэ раз нагадаем на заканчэнне нашай праграмы, што 23 снежня о 19 гадзіне ў Новым полі адкрыццё выставы Ігора Мельнікова на мяжы цывілізацый. 23 панядзелак, перад калядамі ехаць, праўда, недалёка, маршруткі ходзяць, ну, але тым не менш, каго не атрымаецца, то выстава будзе працаваць і надалей. Іншая справа, што там не кожны дзень будзе Ігор Мельнікаў, які зможа правесці вам экскурсію па экспазіцыі. 23-го заклікаю, прыязджайце, бо насамрэч варта будзе ўбачыць гэта ўсё, ну і заўтрам, зразумела, сустрэцца. Заўтрам сустрэцца Ігор Мельнікаў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё. А 14 гадзіне у нас у гасцях Сергей Бульба, заснавальнік Белага легіёна, і мы пагаворым з ім пра прызнанне былога собраўца, які расказаў, што браў удзел у забойстве ганчара з Захарынкі і Красоўскага. Ці праўда гэта? Спытаем у Сергея Бульбы.